Вайна. Як много гора і жудасці хаваецца ў гэтым слове. На працягу ўсёй чалавечай гісторыі людзей суправаджаюць войны, якія забіраюць жыццё і ламаюць лёс людзей, руйнуюць усе мірныя дасягненні чалавецтва. Вялікая айчынная вайна гэтаму не выключэнне. Яна пачалася 22 чэрвеня 1941 года нападам Германіі на Савецкі Саюз. Доўжылася яна 4 гады. За гэты час на фронт сыходзілі мужы, сыны, бацькі і браты. Жанчыны і дзеці без адпачынку працавалі на заводах і ў шпіталях, каб дапамагчы сваім мужчынам і краіне. Пацярпела кожная сям'я. Людзі гінулі ў баях. Некаторыя былі забіты ў канцэнтрацыйных лагерах або памерлі ад голаду. Вайна забрала жыцці мільёнаў салдат і мірных жыхароў. З цягам часу людзі па-іншаму пачынаюць успрымаць слова «вайна». Яна здаецца ім далёкай. Цяпер мы жывём пад мірным і чыстым небам. Але дзякуючы чаму? Усё гэта дзякуючы тым, у каго хапіла мужнасці, стойкасці і адвагі, каб процістаяць ворагу. Людзі не задумваліся, што рызыкуюць сваім жыццём. Яны аддана ішлі абараняць сваю зямлю, сваю радзіму. Абаронцы радзімы падаравалі нам светлае і чыстае неба, яснае сонейка і, самае галоўнае, спакойнае і мірнае жыццё. Але ўсё адно не трэба забываць пра такія страшэнныя падзеі, як вайна. Мінулае не павінна паўтарыцца. Наш долг – захаванне гістарычнай памяці і перадача яе будучым пакаленням. Таму вялікая ўвага ў нашай школе надаецца грамадзянска-патрыятычнаму выхаванню. Тэма вялікай айчыннай вайны і геноцида беларускага народа уздымаецца на уроках па гісторыі Беларусі, падчас якіх мы дазнаемся, якім было жыццё беларускага народа ў гады вялікай айчыннай вайны, з якімі цяжкасцямі давялося сутыкнуцца нашым продкам. На прыкладзе гераізму суайчыннікаў, нашых дзядоў і прадзедаў, мы вучымся быць сапраўднымі патрыётамі сваёй радзімы. Вялікім падспор'ем гэтаму з'яўляюцца матэрыялы расследавання узбуджанай Генеральнай пракуратуры Рэспублікі Беларусь крымінальнай справы па факту геноцида беларускага народа ў часы вялікай айчыннай вайны і першага пасляваеннага дзесяцігоддзя. Дадзеныя матэрыялы актыўна выкарыстоўваюцца з мэтай захавання гістарычнай памяці напярэдадні дзяржаўных і міжнародных свят, звязаных з вялікай айчыннай вайной, у нашай школе праходзяць урокі памяці. На адным з такіх урокаў напярэдадні міжнароднага дня памяці ахвяр геноцида «Памяць і боль беларускай зямлі» прысутнічала Ірына Івановна Навіцкая, намеснік баранавіцкага міжраённага пракурора. Ірына Івановна напомніла, што такое геноцид, і падкрэсліла важнасць захавання гістарычнай памяці для падрастаючага пакалення. Важнае месца ў грамадзянска-патрыятычным выхаванні вучняў займае краязнаўчы музей імя Кастуся Каліноўскага. На базе музея арганізоўваюцца тэматычныя выставы, праводзяцца экскурсіі і многае іншае. Мы вельмі беражліва ставімся да сваёй гісторыі і робім усё, каб захаваць яе і перадаць будучым пакаленням. Мы прымаем удзел у розных конкурсах, прысвечаных гісторыі нашай радзімы, апошняя з якіх прысвечана 80-годдзю вызвалення беларускай зямлі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Гэта удзел у акцыі «Салдацкі платок» і «Сцяна памяці». Кожны год напярэдадні вялікай перамогі мы яшчэ раз успамінаем усіх тых, хто ўнёс уклад у перамогу над ворагамі і дзякуючы каму мы жывём у мірнай краіне.
Традыцыйна 9 мая мы прымаем удзел у мітынгу, прысвечаным перамозе беларускага народа ў ходе Вялікай Айчыннай вайны, а таксама віншуем малалетніх вязняў фашысцкіх канцэнтрацыйных лагераў Шлейка Марыю Івановну і Ліпінскую Надзею Браніславовну. Закончилась война. Давно с войны пришли солдаты, и на груди их ордена горят, как памятные даты. Мы поздравляем вас с любовью. И правнуки запомнят день, омытый чистой вашей кровью, когда вовсю цвела сирень. Я никогда не видела войны, и ужаса ее не представляю. Но то, что мир наш хочет тишины, сегодня очень ясно понимаю. Спасибо вам за все, отцы и деды, тем, кто врага штыком и пулей брал, и тем, кто, приближая День Победы, неделями цеха не покидал. Да, так заветено годами, и дальше так тому и быть. Минувших лет святую память мы будем бережно хранить. И позади остался страшный час. Мы о войне узнали лишь из книжек. Спасибо вам, мы любим вас. Поклон вам от девчонок и мальчишек. Геноцид – гэта слово, якое неразрыўна звязана з Вялікай Айчыннай вайной. Геноцид – гэта масавае вынішчэнне людзей па расах, палітычных або іншых прыкметаў. Адной з праяў геноциду стала спаленне вёсак разам з усімі жыхарамі. Сімвалам усіх спаленых вёсак беларускай зямлі, не адноўленых пасля заканчэння вайны, з'яўляецца хатынь. Дадзеная вёска была спалена 22 сакавіка 1943 года. Там загінула 149 чалавек, 75 з якіх дзеці. З мэтай паглыблення ведаў вучняў аб гістарычным мінулым беларускага народа ў хады Вялікай Айчыннай вайны 22 сакавіка ў нашай школе праводзяцца памятныя мерапрыемствы. Наступным праявай геноциду стало вынішчэнне яўрэяў і цыган. Для дадзенага працэсу ўжываецца тэрмін «халакост». Для гэтых катэгорый насельніцтва ствараліся спецыяльныя месцы пражывання – гета. Усяго на тэрыторыі Беларусі было створана звыш 170 гета. Найбольш буйныя размяшчаліся ў Мінску, Баранавічах, Брэсце. На тэрыторыі Баранавіцкага раёна дзейнічала 6 гета. У Баранавічах, у вёсках Новая Мыш, Палонка, Молчаць, Гарадзішча, Сталовіча. Трагедыя Халакоста закранула і нашу мясцовасць. 7 жніўня 1941 года нямецкія карнікі расстралялі 25 савецкіх грамадзян яўрэйскай нацыянальнасці. У 1957 годзе родзічы загінуўшых устанавілі помнік ахвярам вайны. У 2016 годзе замест старога помніка, які патрабаваў рэканструкцыі, быў устаноўлены новы помнік. На помніку выгравіраваны надпіс на 3 мовах «Ахвярам нацызму». Тут пахаваны яўрэі з мелавідаў, па-зверску расстраляныя 7 жніўня 1941 года. Са зваротнага боку 25 імёнаў загінуўшых. Наступнай праявай геноциду стало стварэнне канцэнтрацыйных лагераў, дзе жылі, працавалі, а потым паміралі не толькі дарослыя, але і дзеці. Усяго на тэрыторыі Беларусі дзейнічала больш за 580 канцлагераў. Адным з буйнейшых канцлагераў не толькі на тэрыторыі Беларусі, але і ў свеце з'яўляецца Трасцінецкі лагер смерці, дзе загінула 546 тысяч чалавек. Не абышла вайна бокам і наш Баранавіцкі раён. На яго тэрыторыі таксама былі створаны канцлагеры.
Адзін з іх – канцлагер для военнопалонных каля вёскі Лясная, шталах нумар 337, дзе загінула 88 407 чалавек. А таксама канцлагер для мірных жыхароў у вёсцы Калдычэва, дзе загінула 22 000 чалавек. Дзеля таго, каб падрабязней дазнацца аб генацыдзе беларускага народа ў гады Вялікай Айчыннай вайны, а таксама аб умовах пражывання ў канцэнтрацыйным лагеры каля вёскі Лясная, шталах нумар 337, 15 лютага 2024 года для вучняў Мілавіцкай сярэдняй школы была арганізавана экскурсія ў музейную экспазіцыю «Памяць і боль беларускай зямлі» Ляснянскай сярэдняй школы. У экспазіцыі былі прадстаўлены асабістыя рэчы загінуўшых салдат, фотаздымкі вязняў канцэнтрацыйнага лагера. Настаўнік гісторыі падрабязней расказаў нам аб палітыцы генацыда на беларускіх землях, а таксама аб умовах пражывання ў канцэнтрацыйным лагеры каля вёскі Лясная, які быў створаны ў верасні 1941 года. На базе нашай школы дзейнічае пошукавы атрад, які займаецца даследаваннем гісторыі роднага краю ў часы Вялікай Айчыннай вайны. Намі збіраецца матэрыял аб ветэранах нашых земляках, а таксама аб жыхарах нашай вёскі, вязнях канцэнтрацыйнага лагера. Сабраныя звесткі публікуюцца на сайце «Беларусь памятае». Так, адна з публікацый прысвечана малалетняму вязню фашысцкага канцэнтрацыйнага лагера Ліпінскай Надзеі Браніславаўны. Ліпінская Надзея Браніслаўна нарадзілася 28 жніўня 1931 года. У 1942 годзе разам з братамі Іванам і Ўладзімірам была адарвана ад бацькоў і накіравана ў Германію. Надзея Браніслаўна знаходзілася ў канцэнтрацыйным лагеры ў горадзе Эслінгене да 1945 года. Яна разам з братамі працавала на авіязаводзе, дзе вырабляла дэталі для нямецкіх самалётаў. Надзея Браніслаўна мае шматлікія юбілейныя медалі, прысвечаныя перамозе ў Вялікай Айчыннай вайне, падзячныя лісты, знак вязню фашызма, медаль ветэран працы. Цяпер мы жывем пад мірным і чыстым небам, не ведаючы клопату і бяды. Мы не бачылі войну, але ведаем, як цяжка прыходзілася людзям у той час. Мы пажыццёва абавязаны тым, хто падараваў нам мір і свабоду. Мы будзем рабіць усё, каб памяць аб подзвігу беларускага народа ніколі не загінула, а беларуская зямля больш не бачыла войну.